тое, што лідарка беларускай дэмакратычнай супольнасці магла сустрэцца з кіраўнікамі такіх краін, як Вялікая Брытанія, Іспанія, Турэччына, Славаччына і нават з кіраўніцтвам Еўрапейскага звязу. Гэта падкрэслівае тое, што еўрапейская супольнасць падтрымлівае беларускі дэмакратычны рух, падтрымлівае тыя намаганні, якія робіць Святлана Ціханаўская і ейная каманда дзеля вызвалення палітвязняў і дзеля дэмакратычнай будучыні Беларусі. Таму я думаю, што за кароткі тэрмін Святлана сустрэлася і мела такі ўровень кантактаў, які, напрыклад, Александр Лукашенко не меў за ўсе 30 гадоў свайго кіравання.